Паважаныя пасажыры, наш цягнік ідзе да станцыі. Орша цэнтральная. Наступны прыпынак. Мінск усходні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мінск усходні. Наступны прыпынак. Трактарны. Наступны прыпынак. Трактарны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Трактарны. Наступны прыпынак. Станцыя Сцяпянка. Наступны прыпынак. Станцыя Сцяпянка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Сцяпянка. Наступны прыпынак. Станцыя Азярышча. Наступны прыпынак. Станцыя Азярышча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, санітарнае памяшканне знаходзіцца ў першым і апошнім вагонах. Пры падыходзе да чыгуначных станцый і на стаянках туалетамі карыстацца забараняецца. Станцыя Азярышча. Наступны прыпынак. Станцыя Калодзішчы. Наступны прыпынак. Станцыя Калодзішчы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Калодзішчы. Наступны прыпынак. Садовы. Наступны прыпынак. Садовы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будьце ўважлівыя і ветлівыя адзін да аднаго. Саступайце месца інвалідам, пасажырам з дзецьмі, людзям са старэлага ўзросту. У вагонах захоўвайце чысціню і парадак. Ашчадна стаўцеся да абсталявання цягніка. Чысціня ў вагоне – гэта перш за ўсё вынік клопату пасажыраў аб транспартным сродку. Садовы. Наступны прыпынак. Станцыя Гарадзішча. Наступны прыпынак. Станцыя Гарадзішча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Гарадзішча. Наступны прыпынак. Слабада. Наступны прыпынак. Слабада. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Слабада. Наступны прыпынак. Дамашаны. Наступны прыпынак. Дамашаны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Дамашаны. Наступны прыпынак. Загор'е. Наступны прыпынак. Загор'е. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падставай для паездкі з'яўляецца праязны дакумент. Пасажыр абавязаны захоўваць яго на працягу ўсёй паездкі і прад'яўляць асобам, якія ажыццяўляюць кантроль у поездзе. Дзеці ва ўзросце да 7 гадоў маюць права бясплатнага праезду. Маса ручной паклажы, якая правозіцца бясплатна, не павінна перавышаць 36 кг. Загор'е. Наступны прыпынак. Смалявічы. Наступны прыпынак. Смалявічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Смалявічы. Наступны прыпынак. Зарэчная. Наступны прыпынак. Зарэчная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Зарэчная. Наступны прыпынак. Станцыя Чырвоны сцяг. Наступны прыпынак. Станцыя Чырвоны сцяг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Чырвоны сцяг. Наступны прыпынак. Барсукі. Наступны прыпынак. Барсукі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Барсукі. Наступны прыпынак. Жодзіна паўднёвая. Наступны прыпынак. Жодзіна паўднёвая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Жодзіна паўднёвая. Наступны прыпынак. Станцыя Жодзіна.
Наступны прыпынак. Станция Жодина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станция Жодина. Наступны прыпынак. Пролетарская победа. Наступны прыпынак. Пролетарская победа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пролетарская победа. Наступны прыпынак. Пячинский. Наступны прыпынак. Пячинский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пячинский. Наступны прыпынак. Борисов. Наступны прыпынак. Борисов. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Борисов. Наступны прыпынак. Березина. Наступны прыпынак. Березина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Березина. Наступны прыпынак. Неманица. Наступны прыпынак. Неманица. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, у поезде забараняецца праязджаць без праязнога дакумента, распіваць спиртныя, слабаалкагольныя напоі і піва, курыць, ажыццяўляць рознічны гандаль ці займацца іншай прадпрымальніцкай дзейнасцю, перавозіць рэчы, якія могуць пашкодзіць вагон ці рэчы іншых пасажыраў, а таксама вогнебяспечныя, атрутныя, лёгкаўзгаральныя, выбуховыя і іншыя небяспечныя рэчы. Невыкананне правілаў вядзе да прыцягнення к адміністрацыйнай адказнасці. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што курэнне ў неўсталяваных месцах на тэрыторыі вакзальных комплексаў забаронена. Неманица. Наступны прыпынак. Станция Новосады. Наступны прыпынак. Станция Новосады. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станция Новосады. Наступны прыпынак. Замужанне. Наступны прыпынак. Замужанне. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Замужанне. Наступны прыпынак. Станция Приямина. Наступны прыпынак. Станция Приямина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станция Приямина. Наступны прыпынак. Виражок. Наступны прыпынак. Виражок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Виражок. Наступны прыпынак. Крупки. Наступны прыпынак. Крупки. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Крупки. Наступны прыпынак. Новое жыццё. Наступны прыпынак. Новое жыццё. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Новое жыццё. Наступны прыпынак. Станция Бобр. Наступны прыпынак. Станция Бобр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станция Бобр. Наступны прыпынак. Красноўка. Наступны прыпынак. Красноўка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Красноўка. Наступны прыпынак. Станция Слаўная. Наступны прыпынак. Станция Слаўная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, не перашкаджайце адзін аднаму ў час пасадкі і высадкі. Праходзьце ў сярэдзіну вагона. Не загрувашвайце праходы ручной паклажай. Станция Слаўная. Наступны прыпынак. Нарцызава. Наступны прыпынак. Нарцызава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Нарцызава. Наступны прыпынак. Трацилова. Наступны прыпынак. Трацилова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Трацилова. Наступны прыпынак. Красная горка. Наступны прыпынак. Красная горка.
Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, выконвайце правілы паводзін на тэрыторыі чыгункі і пры карыстанні чыгуначным транспартам. Пераходзьце чыгуначныя пуці толькі ва ўстаноўленых месцах, па пераходных насцілах, пешаходных мастах, туннельных пераходах. Не хадзіце па чыгуначных путях на перагонах і станцыях. Не перабягайце пуці перад поездам, які рухаецца. Не дазваляйце дзецям хадзіць ці гуляць на чыгуначных путях і паблізу чыгуначнага палатна. Не падлазьце пад вагоны поезда. Красная горка. Наступны прыпынак. Талачин. Наступны прыпынак. Талачин. Осторожно, двери зачиняются. Талачин. Наступны прыпынак. Відерщина. Наступны прыпынак. Відерщина. Осторожно, двери зачиняются. Відерщина. Наступны прыпынак. Перавалачны. Наступны прыпынак. Перавалачны. Осторожно, двери зачиняются. Перавалачны. Наступны прыпынак. Мартюхова. Наступны прыпынак. Мартюхова. Осторожно, двери зачиняются. Мартюхова. Наступны прыпынак. Коханова. Наступны прыпынак. Коханова. Осторожно, двери зачиняются. Коханова. Наступны прыпынак. Галошаўка. Наступны прыпынак. Галошаўка. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, у поездзе забараняецца праязджаць без праязнога дакумента, распіваць спиртныя, слабаалкагольныя напоі і піва, курыць, ажыццяўляць рознічны гандаль ці займацца іншай прадпрымальніцкай дзейнасцю, перавозіць рэчы, якія могуць пашкодзіць вагон ці рэчы іншых пасажыраў, а таксама вогнебяспечныя, атрутныя, лёгкаўзгаральныя, выбуховыя і іншыя небяспечныя рэчы. Невыкананне правілаў вядзе да прыцягнення к адміністрацыйнай адказнасці. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што курэнне ў неўсталяваных месцах на тэрыторыі вакзальных комплексаў забаронена. Галошаўка. Наступны прыпынак. Дятлова. Наступны прыпынак. Дятлова. Осторожно, двери зачиняются. Дятлова. Наступны прыпынак. Сонечны. Наступны прыпынак. Сонечны. Осторожно, двери зачиняются. Сонечны. Наступны прыпынак. Ламачына. Наступны прыпынак. Ламачына. Осторожно, двери зачиняются. Ламачына. Наступны прыпынак. Веравойша. Наступны прыпынак. Веравойша. Осторожно, двери зачиняются. Веравойша. Наступны прыпынак. Хораброва. Наступны прыпынак. Хораброва. Осторожно, двери зачиняются. Хораброва. Наступны прыпынак. Орша цэнтральная. Наступны прыпынак. Орша цэнтральная. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, наш цягнік прибывае на концовую станцию. Орша цэнтральная. Не забывайтеся про свои рэчы при выходе з вагонаў. Пераходзьце чыгуначныя пуці только ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Лакаматыўная брыгада развітваецца з вами і жадае вам усяго найлепшага. Орша цэнтральная.